Так. Я спадзяюся, паляцелі. Вітаю. Вітанечки, вітаю, Тенчик. Чаму відео не йде? Чаму? Что за кривота? Диггер. Диггер зламаўся, ладно. Ладно, його перезапустим. Вось, ёсць. Добренько. Усё. Гульня. Вось. Бачыце, што ў нас сёння. У нас сёння Диггер. Диггер 83-го года. Гэта прям напісана у галоўным меню гульні. Гэта галоўнае меню і ёсць. Няма больш ніякага меню. Вось. Гульня 83-го года, якую я памятаю, гуляў на сваім кампе, які я ўжо расказваў. У мяне даўным-даўно быў камп'ютар, які быў чорна-белы, па сутнасці. Ён быў пад досам, я вось пад досам у яе і гуляў. Яна піша, што адзін гулец вось тут, і мне падаецца, атрымліваецца, і будзе, карацей, дзіўная рэч, карацей, будзе адбывацца. Гэта самая старая гульня на стрымах. Я не ўпэўнены, але, ну, прынцыпе, ён 89-го, наколькі памятаю. 83-й гэта год прыкладна першай Final Fantasy і гэтага самага. І Super Mario. То бок прыкладна тыя гады. Так што мы прыкладна вось у гэтым перыядзе часу Super Mario, наколькі памятаю, першы 1082-го, 81-го. Могу помыляцца. Раней ўжо рознае там супер старыя тыпу Арканоид, вось такое было. Калі я зараз мне не падманвае мяне мая памяць, вось, але я вам не гульнявы гісторык, таму можете мне не давяраць у гэтым. Мы сёння будзем не толькі ў Диггера гуляць, мы будзем гуляць дэмкі, хутчэй за ўсё будзем гуляць у дакладна будзем гуляць праз гадзінку дзесьці The Eternal Life of Goldman. Таму што, я думаю, Диггер даволі хутка сам сябе з'есць, як бы гэта не гучала. Вось. Віншую 80 стрымоў стрык. Мае віншаванне, Тэнчык. І моя павага. Добренька. Давайте паляцелі. Каб вы разумелі, музычка. Зараз ацаніце. Зараз музыка можа быць глосная, калі што я буду наладжваць, таму што музыка тут наладжваецца дзіўна. Гэта прям варта асабістыя ўвогуле размовы. Давайте паспрабуем. О, не. Занадта. Вы не бачыце. Блин, я ж наладжваў папярэдні раз. Блин, я так тонка наладжваў гэта, сядзеў учора, і оно не захоўвае паміж сесіямі. Лухта. Так, ну добра. Я спадзяюся, што нармальна, таму што яна там не занадта высокая. Карацей, што з Диггером? Я не ведаю, сэнс ёсць тлумачыць, што адбываецца на экране ці не, але моя мэта збіраць вось гэты крышталікі зялёненькія. І калі я іх збіраю, то я усе на ўзроўні, то я перамагаю. Які лор? Я капаюся ў зямлі, і за мной палююць розныя пачвары гэтага сусвета, я не ведаю. Ну, вось, моя мэта збіраць крышталікі, механікі максімальна абмежаваныя, то бок я магу забіваць ворагаў толькі скідываючы на іх вось гэтыя грошыкі. Вось моя. І ёсць ворагі час часу пераходзяць у рэжым берсерка і пачынаюць самі капаць зямлю. Вось зараз там, бачыце, два палююць на мяне. Магурок, я, дарэчы, з таго, што ў мяне быў чорна-белая гэтая гульня, для мяне ён галоўны персанаж, і я нават не думаў, што гэта нейкі экскаватар. Вось, ён быў аднатонны, амаль поўнасцю, і ён быў, па сутнасці, нейкая хрэнь з нажнічкамі. Опс, мінус здароўя. Я, па сутнасці, каб вы разумелі, я учора, пакуль наладжваў стрым, я ўжо нагуляўся ў гэтую гульню. Яна такая, прям вельмі... Яна вельмі арыгінальная, я скажу. Ну, тыпу, для 83-го года гэта кабзда, які цікавы геймплей. Блин, сам сябе раздавіў.
Якія дэмкі будуць? Дакладна будзе Eternal Life of Goldman, я яго планую, я яго усталяваў. І потым, я думаю, з вами будзем абмяркоўваць. Таму калі у вас ёсць прапановы на дэмкі, калі ласка, закидывайте іх, таму што я буду Goldmana гуляць, а там паглядзім. Вітаю, містер Сінкер, і так, не павітаўся, вітаю, Лучара. Реплейс спрабаваў? Не, а у Реплейс была дэмка. Дакладна, там ж дэмка Реплейс яшчэ ёсць. Я просто спрабаваў узгадаць, якая яшчэ гульня там выхадзіла. Zero Parades, цудоўны таксама выбар. Каб здава, карацей. Вітаю, Вячеславіч, вітаначкі. Давай, гульня. Диг-даг. Диггер з'явілася ўпершыню на аўтаматах, на аркадных аўтаматах, і яна з'явілася у нешта там яшчэ раней. То бок, ну, Диггер больш старая гульня, гэта адаптацыя гульні з аўтаматам пад DOS. Так што, каб вы разумелі, гэта не... Ну, яна 83-го, але яна на кампе 83-го. Так-то яна з аркадных аўтаматаў яшчэ прыйшла. Goldmana некалькі гадзін, Replaced на паўгадзіны. Мы яго першым... Добрая ідэя. Можам... Моя прапанова. Так, Zero Parades. Давайте я Zero Parades адразу спампавую. Я умею словы. Zero Parades. Так. Zero Parades. Ёсць дэмачка, я адразу спампую. Таксама хацелася б паглядзець. Хто ведае, якая доўгая Zero Parades дэмка? Яна так-то на 6 гигабайт. Ну, паглядзім. Праведаць бы проста наколькі доўгая яна. Words зноў хард, яны заўсёды хард, насамрэч, чат. Яны прям заўсёды хард. Мне падабаецца, што рэальна я магу перамагаць ворагаў тым, што ураню на іх грошы. І потым яшчэ я магу, калі мяшочак з грошыма дастаткова далёка праляціць, вы разумееце так, механіка, калі дастаткова далёка праляціць, то ён разаб'ецца, і мы можам золата за яго забраць. Ачмурэнная механіка, так? Так, Zero Parades, калі што, спампаваныя. Гадзіна пагуляла і не да канца. Я бы хацеў захапіць як мага больш, таму мы, можа быць, дэмкі да канца дапраходзіць не будзем. Вось, я думаю, мы давайте 3 дэмкі возьмем. Zero Parades, Replaced і Goldmana. Просто мы не будем полностью дагуліваць, то бок мы за таймбоксим іх усе. Вось, я думаю, яшчэ Zero Parades буду даволі доўга праходзіць, таму што я ж буду зачытваць яшчэ синхронны пераклад рабіць. Там, карацей, чэл, Арыгана, калі можаш, кай ласачка, дапамажы лыжачкай, там у чаце з'явілася. Тосьці, невядомая. Нас Twitch не забаніць за копірайт музыцы. Я думаю, права на Диггера. Каб вы разумелі, калі вы пашукаеце Диггера і сайт, які першы вам выдасца, типу, то гэта сайт, афіцыйны сайт Диггера, ён прыляцеў да нас з 83-го года, мне падаецца. Ён па выглядзе стары, як сам інтэрнэт. І там, каб вы разумелі, яшчэ розныя версіі. Я зараз гуляю ў версію, у ремастар гульні под Windows на 2001 года. Гэта ремастар. Опс, сам себе продавил. Калі трэба бежаць саметроўку ад промневага стрелка. Угу.
Я думаў, ён не можа праходзіць, калі так капаць, але я забываюсь. Тут даволі цікава яшчэ, глядзіце, там, калі танэлі капаеш, і ты скончваеш дзесьці дорожку, то ты, па сутнасці, яшчэ пакідаеш магчымасць пераходзіць паміж танэлямі ворагам. Таму тут, в прынцыпе, тут стратэгіі насамрэч даволі шмат. Слухайте, я думаю, я кажу, я пакуль наладжваў, я ўжо ў яе нагуляўся. Я прям, ну, нагуляўся, і я там, ну, хоць і не такія вялікія паставіў рэкорды, там 7000 вось мой сам максімальны, але ўсё ж такі. Таму я думаю, мы реально хутка перайдзем да дэмак. Ненадоўга мяне хопіць. Гульня файная, я яе гуляў, мне падабалася. Адна з, можа, не самая любімая, але кайфовая. Мне Дизі больш падабаўся. Sense of Black Manor. Я думаў, ўзяць яе працягнуць, калі бы у нас былі нейкія праблемы. Ну, тыпу, калі бы у нас не было бы дэмак паглядзець, але я так думаю, што мы можам спакойненька, як бы нам, я думаю, нам з запасам дэмак. Сеанс хацелось бы паглядзець хаця бы далей, але завязка мне спадабалася. Ну, тыпу, завязка цікавая, выглядае як дэтэктыўная гісторыя, і Sense of Black Manor, я думаю, даволі вартая ўвагі гульня. Штосьці ў ёй ёсць яшчэ, дарэчы, ад блакітнага прынца. Ну, у сеанса. Хоць і не тое ж самае, там, ну, тыпу, не такія складаныя пазлы, там, я так разумею, яны больш лінейныя. Але мне падабаецца яна, і вось, напрыклад, серыя украінская гэтых самых Шэрлакаў. Кайфовыя даволі гульні, самі па сабе прыемна. А прапамоўка ёсць New Game Plus. Ну, New Game Plus ты бясконца яго праходзіш, карацей. Я ўжо 10-7 New Game Plus уже ўзяў. Вітаю, містер Сінкер. Калі я не павітаўся, па-моему, павітаўся ўжо. А тэхнічная праблема, якая была ў цябе ў Лучары, яшчэ раз, гэта была яна ў рэплейсту ўзнікла, альбо дзе? Оп. Я ўчора пабачыла JRPG, якую можа быць набуду. Ні халеры сабе. О, дарэчы, чат. Гэта сам абсалютна не звязанае, але мне далі ключык распрацоўшчыкі, яшчэ адна гульня, якая можа быць вартая увагі, проста я што хутчэй за ўсё ў яе не паспею пагуляць. Ну, тыпу, у нас у раскладзе нідзе гэтага месца няма. Вось, але зацікавіла проста штука, яна называецца Снэкторіо. Гэта Факторіо, толькі пра тое, як вы, па-мойму, нават за коціка, карацей, корміце розных касмічных пачвар у сусвеце праз аўтаматызацыю. То бок вы робіце аўтаматычную кухню, якая мясцовых багоў, карацей, цёмных супакойвае. Таму што ім патрэбна бясконца есці. Вось такое прыкладна. Мне як канцэпт спадабаўся, я не ўпэўнены, што там коцік, канешне, як галоўная істота, ну, за якую вы гуляеце, але проста мне канцэпт спадабаўся. Вось такая штука. Таму можаце загугліць. Адзінае, што там ёсць толькі дэмка, а ў мяне ёсць паўнавартасны ключ. Я нават думаў яе пастрыміць, проста я рэальна не ведаю, калі. Так, Філ Відек, JRPG пра Славакію 15 стагоддзя, дзе мы гуляем алкаголікам рыцарам Павалам. Ну, цудоўна гучыць, ну. Я зноў жа, я кажу, JRPG-шкі гэта не пра супер-экшн звычайна. Блін, раздавіла. Гэта, па сутнасці, пасядзець сабе адпачыць. Тыпу, сядзіш, гарбатку п'еш сабе, і ў ідэале на геймпадзе гуляць, па-мойму, у гэтыя самыя JRPG-шкі, сядзіш сабе, чыліш і кайфуеш. Нереалістычна хутчыць усе павінны карміць коціка. Ну, я нават не ўпэўнены, што там коцік, насамрэч. Але яна такая даволі простенькая, там візуальная графіка, проста мне падабаецца Факторіо, мне падабаецца проста дурнаватасць ідэі, гэта весела. Так, наконт Tales of Meadow. Я бясконца чую, што ў людзей нейкая, там, ну, карацей, там нейкая лютасць адбываецца. Блін, зноў памылка. Вось, што там з Tales of Meadow? Я проста, ну, сачу за распрацоўшчыкамі пакрысе, ну, як у іх там працэс ідзе. Вось, але я не думаю, што, ну, для мяне не вельмі прывабна гульня выглядае, але гэта, ну, я.
Ось. Мне, конечно, падабаецца сярэднявечны сеттинг, але я нешта яно быццам бы, я бы, можа быць, выключна просто паглядзеў бы на яе. Ну, типу, просто з любопытства. О, блин, не то я націснуў. Нагадываю, что сегодня у нас кончивается голосование, и завтра у нас будет розыгрыш ключа на Mio Memories in Orbit. Я, по сутнасці, буду крутить рулетку о 12-й и буду крутить рулетку яшчэ абіраючы пераможцу. Калі у пераможцы не будзе ў чаце ў гэты момант, я дам яшчэ, можа быць, дадатковы час, то бок не адразу ключ перадам. Пераможцу будзем лавіць карацей, але калі вы калі вы перамаглі і не адзначыцеся там цягам некалькіх наступных стрымоў, то магчыма мы будзем перароліваць просто рулетку і камусьці яшчэ яна можа дастацца. Так што по магчымасці будьце заўтра о 12-й, калі што я не пакруціў рулетку, яшчэ крычыце мне, што круці рулетку, давай, Ралеф, що ты тут робіш? Ось абавязкова мы пакруцім, і я максімальна хутка вам перадам ключик, і вы можете сабе яе атрымаць у бібліятэку. У мяне ўчора трубу ў старэні недзе правала, чакалі ремонтнікаў дарма, але вадзічку падназапасіла, і каточкі тазік з вадою для нас. А яны як? Яны пазітыўна ў цябе прям п'юць? Таму што у мяне каты, гэта нармальна, дарэчы, для катоў, яны насамрэч даволі мала п'юць. Таму што яны ў асноўным, калі ім у іх добрая дыета, то па сутнасці ім не патрэбна, яны большасцю вадкасці ў жыцці сваім атрымліваюць з ежы, то бок, з мяса, якое яны здабываюць. І таму, звычайна, у іх праблемы няма з гэтым. Вось. Калі вы корміце кансервамі, то, у прынцыпе, там большая частка гэтага самага неабходнай вады закрыта. Калі вы натуралкай корміце, як мы, то крыху можна дадаваць яшчэ ў ежу ім. Вот. Вось, просто, наліваць прямо ў міску, калі накладваеце. Мы так і робім. І гэта самае. І яшчэ адна дадатковая штука. Гэта калі вы сухім кормам корміце, вось тады вада абавязкова, таму што там просто недастаткова вады. Оп, паспеў, мяне амаль прыбілі. Мне спадабалася дэмка 1.3.4.8, не Kingdom Come, вядома, проект невялікі, але сімпатычны. Мне падаецца, Kingdom Come настолькі моцная вось у гэтым жанры сярэднявечнай дакладнасці, што... не паспеў. Спрабаваў скрасці з-пад носу. Так, то... Проект невялікі, але сімпатычны. Я вось думаю, што Kingdom Come Deliverance увогуле забрала сабе усю амаль вось эту тэрыторыю, калі хтосьці жадае пагуляць у нейкі рэалістычны такі вось РПГ у сусвеце сярэднявечным, без, калі цікавіць нейкае прям кіраванне краінай, то я думаю, што гэта будзе самае Баннерлорд. Вось, не стратегія, ўсё яшчэ застаецца JRPG, хацеў сказаць, застаецца RPG, але калі прям, блізка такая тактыльная, то Kingdom Come прям забірае поўнасцю, вельмі складана супернічаць з ёй. Нагнаў. У іх у кожным пакоі місачкі з вадой, яны даволі нармальна п'юць, але з тазікам быў аншлаг, кожны вельмі доўга і часта пілі. Можа быць, дарэчы, з таго, што ён тазік з вадою, місцы трохі ратуюць, але, зноў жа, я думаю, ты гэта ведаеш. Яшчэ такая цікавая штука, каты вельмі важна для іх... Зараз амаль раздавілі мяне. Для катоў вельмі важна, каб іх вібрысы не краналі нічога. Ось, гэта супер важна. Вораг на мяне скінуў золата зараз і забіў мяне гэтым. Ачмурэць. Вось гэтага не чакаў. Мы, дарэчы, набілі рэкорд. 9725. Дык вось, вібрысы, каб не краналі нічога, таму у ідэале, самая ідэальная камбінацыя, гэта даволі плоская плошка вады, на якой, яна такая даволі шырокая, і яна празрыстая, каб вада, праменчыкі вады праходзілі скрозь яе, то бок, па сутнасці, шкляная такая нейкая штука. Гэта ідэальная камбінацыя, тады яны лепей за ўсё пазітыўна п'юць. Ось, яшчэ дапамагаюць трошкі фонтанчыкі, але фонтанчыкі дапамагаюць больш з-за таго, што яны прыцягваюць увагу. То бок, калі вада льецца, гэта сам па сабе проста прыцягвае ўвагу, і каты ўзгадваюць, коцікі даволі простыя істоты, яны, што бачу, то і раблю. Вось, і з-за таго, што там вада цячэ, яна нагадвае ім, што, тут вадзічка ёсць.
Ось. Chained Echoes. Чаму мне знаёмая гэта назва? На E2500 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Дурылкі, ну гэта так. На забілі грошы. Грошы небяспечная рэч, асцярожна. Не паўтарайце гэтых фокусаў дома. Я вось зараз гуляю, мне на поўны экран, зараз діггер, каб вы разумелі, так? Ну, там прям зусім не на поўны экран. Я маленькая акенца. Вось. І я скажу вам, як жа зручна з чатам, типу, опс. Чаму ён такі скарасны? Там, бачылі, гэты скарасны баліт быў увогуле за хрень? Ось, я просто про тое, як мне зручна зараз чытаць чат. Я магу, па сутнасці, і гуляцца, і спакойненька сабе чат пачытваць. Без напружання, таму што, рэальна, я вось, калі у Сімсы гуляў, тое ж самае было, і вось зараз гуляю, і такі, блин, мне патрэбны другі манітор. Прям патрэбны. З тым, як я чытаю, гэта ненармальна. На 32 цалях в маленькім куточку гуня 82-го году. Но яна насамрэч памерам, типу, яна менш за чат, які я читаю зараз. То бок яна маленечкая. Зараз пауза. Ой, вось моя мышка прилетела. Бачыце? Вось яна, гэтая штука памерам з мою мышку. Прыкладна. Вось, вы разумееце памеры. Оп, придавили. Ну, які ж спецэфекты, а? Хренька з нажничками. Так, это лiterально я так эту гульню запомнил, что ты ездишь за нейкую хрень з нажничками. З-за того, что у меня была яна чорна-белая, я не ведаў, что я раблю. Типу, я думал, что я тканину режу. Я шчыра думал, что я не копаю, потому что диггер мне, ну, нічога слова не казала тады. Я думал, я нейкую тканіну нажничками режу космічную. Ну, типу, як быццам бы дзесьці ў космосе, потому что, ну, тут незразумелыя хрені за мною ганяюцца. Вось. І я нажничками разрезаю нейкую прастору, там метал, можа быць, які. Ну, то бок, вось такое прыкладна я сабе уяўляў. Блин, не праскачыў. Я, дарэчы, сабе перарабіў трохі гука яшчэ ўчора, пакуль клупаўся з диггерам. З-за диггера тут, карацей, яшчэ і налады гука вельмі цікавая. Каб вы разумелі, тут ёсць палоска налады гука, так? То бок, ну, по типу, звычайная по типу метр глоснасці, так? Але ў яго ёсць нюанс. Так, зараз я па-іншаму трошки тут пройду. Вось, у яе ёсць нюанс. Яна... Зараз, оп, і всё. Я боялся, что меня забьют. Яна, па сутнасці, показывае вам ад 0 до 100 глоснасць. Вось толькі праблема ў тым, што 0 у яе не ў самым нізе, типу, гэтага, ну, хренькі гэтай, я забыўся, блин, не скрол, не ў галову не прыходзіць слова. Сквапнасць. Бежим. Все нормально. Вось, карацей, не ў самым нізе 0 знаходзіцца, а ён знаходзіцца дзесьці на 60% насамрэч. То бок вы кантралюеце, у вас ёсць слайдер, вось, слово, блин, вылетело з головы. Вы у слайдера, па сутнасці, кантралюеце глоснасць паміж 60%, і вы не ведаеце, колькі адсоткаў нідзе не піша, гэта просто типу слайдер. Вось, ад 60% до 100%. То бок дзесьці там вось знаходзіцца ваш дыяпазон, у якім вы кантралюеце глоснасць. Вельмі цікавы слайдер. Яшчэ са спадабаўшыся дэмак скрипторіум, маляваць вар'яцкія сярэднявечныя малюначкі. Таксама, по-моему, я бачыў нешта поста да распрацоўшчыкаў у тьютары, але гэта ўсё, што мне падаецца ведаю пра гульню. Блин. Отчепіться. Отчепіся. Блин. Нельга было поворошваць. Я падпісанае магло ад мяне трапіць. Падаецца, гэта палякі.
Можа быць, я падпісваюся яшчэ на розныя студыі, на розных інды распрацоўшчыкаў звычайна ў ціўтары і лайкаю, ну вось такія пасты. І там у мяне стужка даволі дзіўная ў ціўтары. Яна трошки беларуская, але ну збольшага яна ангельская і геймдэваўская. То бок і ў асноўным мне вытрапляюць тыпу людзі, якія там прям зусім такія прям андерграунду, якіх там ёсць палова дэмкі. Мне бясконца трапляецца гэта самае, я не ведаю гульня карацей. Я так і не даваў ёй з тым, я гуляць у яе не буду, але просто гэта шалёна сама па сабе як ідэя. Ведаеце, вельмі нагадвае Тоні Хок Про Скейтер, так, толькі вы катаецеся на метро. Вось у вас карцей вагон метро і які кікфліпы робяць, вось это прыкладна такая хрень. Яна і тыпу Тоні Хок Про Скейтер плюс, я бы сказаў, як яна называецца карацей гульня мабільная, дзе ты просто раннер, першы раннер па сутнасці самы папулярны. Вось, таму што яна вы па рэйках это робіце, вы розныя трукі выконваеце на рэйках і вы не можете з рэйк сайсці, то бок гэта ў адрозніца Тоні Хока, вы не можете выбрацца ніадкуль. Фанополіс, вось Фанополіс не чуў. Давайте-ка я гляну. Фанополіс. Так. Фанополіс. Знаёмыя гэта самае. Так, я візуальна я запомніў, у вішліст так і не дадаваў. Так. Я бачу яе візуальна вельмі цікавая штука. Я реально, я думаю, мы самые гульня, у якой можна ачмурыць іх заліпнуць у 83-м. Але зараз не 83-й. Не той, каб геймплей састарэў, тут насамрэч на 83-й даволі шмат механік. Так. Ось, убраліся. Дзе той, хто дадаў яе ў спіс. Evil Dive доўга не быў даступны, і ён толькі не так даўно вярнуўся, то бок, але ён жа стрымер таксама, ну, ён крыху стрыміць. Адзінае, што я яго апошнім часам не бачыў, можа быць проста з таго, што час іншы, ён можа быць у іншы час стрыміць, у які я не гляджу. Вось, таму што я там рэдка, калі ў мяне акно, я па сутнасці зараз стрымы гляджу, пакуль польскую раблю, вось свае заняткі выконваю. Я не бачу, пашлі ў дэмкі. Гэта сама, не, давайте яшчэ крыху. Хаця бы паўгадзінкі нагуляем, ну мы ўжо амаль нагулялі. Вось, проста Диггер сама сябе, ў прынцыпе, даволі гэта... Яна, дарэчы, з фіксаванымі ўзроўнямі. То бок, ну, гэта не... Мы там абмяркоўвалі, што яна бясконцая. Яна не бясконцая, неправда. Яна мае канцоўку. Вось, і спакойненька можна яе скончыць. Гэта, ў прынцыпе, прахадзім... Яе можна прайсці. Просто она складаная, капец, я вам скажу. Прынц Персіі лухта па параўнанні. Насамрэч, вось гэта складана. Таму што я, па сутнасці, я ганяю першыя 3 ўзроўні. 3 ўзровень ўжо складаненькі, прям складаненькі. They will come, знайомая прям. They will come, докладно. True, they will come. Не. Не тое я уявіў сабе. Это не яна. Блин, а вось яна прыгожая, так. На Little Nightmares вельмі падобная. Прям натхнённая толькі стымпанк такі змрочны.
Я думаю, нам насамрэч па часе хопіць гэтага самага. Давайте прыкладна так. Я возьму... Першае будзе реплейст, потым Голдмана мы паспрабуем за таймбоксе дзесьці на... Можа быць хвілінак 40. Так. Ау. Раздаю сам себе. І потым будзем глядзець, карацей. Першы реплейст, Голдман і... Штосьці я называў? Zero Parades, вось. Голдман і Zero Parades, вось так вось. Я думаю, мы... Калі штосьці яшчэ будзе ўлазіць, то паглядзім, потому што я думаю, Zero Parades, яна ў залежнасці таго, як яна там разгортваецца ў дэмцы, яно можа быць даволі доўга і павольна, так што, можа быць, ёсць такая верагоднасць, што мы на ёй скончым увогуле, таму што мы не паспеем нармальна штосьці яшчэ паглядзець. Плюс яшчэ трэба дадаць, што на кожную гульню трошкі наладаў сваіх будзе, ну, тыпу, там, гук адладзіць, каб захоп працаваў. Я думаю, праўда, не павінна быць усе новыя гульні, але гук хаця бы адладзіць патрэбна. Трішечку там будзе сыходзіць хвілінак па 5 па 10. Недооценил. Так, добре, я думаю, все, хопіць чат. Дігер, конечно. Я скажу, што вось яна мне падабалася, але зноў жа, гэта было паддос, гэта быў далёкі, там, можа, 93-й год які. Яна неблагая, ну, тыпу, для свайго часу. Зараз мне быццам бы ў ёй чагосьці не хапае. Вось. Той же Принц Персіі, мне падаецца, больш актуальны, то бок, не глядзячы на то, што ён платформер і незручны, капец, ён значна больш незручны, чым Дігер. Вось. Але гэта нейкае ось сваё, тыпу, гэта, ведаеце, як танчыкі, карацей, ось прыкладна такога ўзроўня. Танчыкі хаця б можна было, праўда, сябрамі гуляць. Тут і таксама, падаецца, можна сябрамі, напісана адзін гулец, так? Але, падаецца, у Дігера быў рэжым у некалькі гульцоў. За прынцам яшчэ цікава глядзець было. Ну, там анімацыі, і там як бы ёсць момант пазла, вырашэння, працоўвання наперад. Тут геймплейна, мне падаецца, у кожным узроўні крыху паскараюцца ворагі. То бок, ну, вось гэтыя нобіны і хобіны, яны быццам бы, яны мала, акрамя таго, што пачынаюць змяняць сваю хуткасць часта, так яшчэ і трохі паскараюцца. І, па сутнасці, вы ў спіралі таго, што вам суперскладана будзе суперстратэгічна, там, хакамі, трэба да халеры гадзін, каб далёка забрацца. Вось.